Кніга роду, раздзел 36. Вось нашчадкі Эзава, ён жа Эдом. Эзаў узяў сабе жонак паміж дачок Ханаана, Аду, дачку Элона Хетыта, і Агалібаму, дачку Анны, сына Сібеона Харея, і Басемат, дачку Ізмаэля, сястру Набаёта. Ада нарадзіла Эліфаза, Басемат нарадзіла Рагуэля, Агалібама нарадзіла Ягуса і Ялама і Коре. Гэта сыны Эзава, якія нарадзіліся яму ў зямлі Ханаан. І ўзяў Эзаў сваіх жонак і сыноў і дачок і ўсіх людзей дому свайго, дробную і буйную жывёлу, ды ўсё, што нажыў ён у зямлі Ханаан, і падаўся ў зямлю Сеір і адышоў ад брата свайго Якуба. Былі яны вельмі багатыя, і разам не маглі яны жыць. Не змяшчала іх зямля качавання іх дзеля мноства статкаў. І пражываў Эзаў на гары Сеір, ён жа Эдом. Вось нашчадкі Эзава, бацькі Эдома, на гары Сеір. І вось імёны сыноў яго: Эліфаз, сын Ады, жонкі Эзава, Рагуэль, сын Басемат, жонкі яго. Сынамі Эліфаза былі Теман, Амар, Сефо, і Гатам, і Кенез. А Тамна, што была наложніцай Эліфаза, сына Эзава, нарадзіла яму Амалека. Гэта сыны Ады, жонкі Эзава, а сыны Рагуэля, Нагад і Зара, Сама і Міза. Гэта сыны Басемат, жонкі Эзава. Вось сыны жонкі Эзава, Агалібамы, дачкі Анны, сына Цыбеона, якіх яна нарадзіла яму: Ягус, і Ялам, і Коре. Вось князі сыноў Эзава, сыны Эліфаза, першароднага сына Эзава, князь Теман, князь Амар, князь Сефо, князь Кенез, князь Коре, князь Гатам, князь Амалек. Гэта князі Эліфазавы у зямлі Эдом, яны сыны Ады. Вось сыны Рагуэля, сына Эзава, князь Нагад, князь Зара, князь Сама і князь Міза. Гэта князі Рагуэлявы у зямлі Эдом, сыны Басемат, жонкі Эзава. Вось сыны Агалібамы, жонкі Эзавы, князь Ягус, князь Ялам і князь Коре. Гэта князі Агалібамавы, жонкі Эзава, дачкі Анны. Гэта нашчадкі Эзава, і яны князі іх, ён жа Эдом. Вось сыны Сеіра, Харея, жыхары зямлі: Лотан, і Сабал, і Цебеон, і Анна, і Адышон, і Эцер, і Дышан. Гэта князі Хареевы, сына Сеіра, у зямлі Эдом. Сынамі Лотана былі Горы і Гемам, а сястра Лотана Тамна. А гэта сыны Сабала: Алван, і Манагад, і Ебал, Сефо і Анам. А вось сыны Цебеона: Ая і Анна. Гэта той Анна, які знайшоў гарачую крыніцу ў пустыні, калі пасвіў аслоў Цебеона, бацькі свайго. Ён меў сына Дышона і дачку Агалібаму. А гэта сыны Дышона: Гемдан, і Эзбан, і Этра, і Харан. А вось сыны Эцера: Більган, і Заван, і Якан. А Дышан меў сыноў Уца і Арана. Вось князі Хареев: князь Лотан, князь Сабал, князь Сібеон, князь Анна. Князь Дышон, князь Эцер і князь Дышан. Яны князі Хареев паводле саслоўяў іх у зямлі Сеір. А вось якія былі цары, якія валадарылі ў зямлі Эдом, перш чым сыны Ізраэля мелі цара. У Эдоме царом быў Бела, сын Беора, а назва горада яго Денаба. І памёр Бела, і па ім валадарыў Йобаб, сын Зары з Босры. Калі памёр Йобаб, замест яго валадарыў Гусам зямлі Теман. А калі ён памёр, па ім валадарыў сын Бедада, Адад, які пабіў мадыянцаў на раўніне Мааб. Назва горада яго Авід. А калі памёр Адад, па ім валадарыў Семля з Масрэкі.
А пасля яго смерці валадарыў па ім Саул з Рэхабота, што каля ракі. Калі ж і ён пайшоў валадарства, атрымаў Баал-Ханан, сын Ахабора. А калі ён памёр, па ім валадарыў Адат, назва горада якога паў. А імя жонкі было Меэтабель, дачка Матрэт, дачкі Мезагаба. Вось імёны князёў Эзава паводле іх плямёнаў і мясцовасцей, названых іх імёнамі. Князь Тамна, князь Алва, князь Етет, князь Агалібама, князь Эла, князь Пінон, князь Кенез, князь Теман, князь Мабцар, князь Махдыэль, князь Ірам. Гэта князі Эдома, якія жывуць на зямлі валадарства свайго, і менавіта Эзаў, бацька ідумейцаў.